71 кіламетр трасы Бабруйск-Мазыр. Прама зараз тут гучна і шматлюдна. Абноўлены манумент Баграціён прымае сотні гасцей з Беларусі, а таксама замежжа. Праект, у які ўклалі сілы і сродкі тысячы неабыякавых беларусаў, сёння адкрыты. Звычайны шлях са сталіцы дадому на родную Хойнікшчыну для сям'і Говор ператварыўся ў незапланаваны, але вельмі важны урок жывой гісторыі. Бацькі імкнуцца з самага юнага ўзросту закладаць у душы сваіх дзяцей пашану да подзвігу продкаў. Заўважыўшы здалёк змененае аблічча мемарыяла, Уладзімір і Ірына зразумелі – гэта іх прыпынак. Маштаб абноўленага Баграціёна настолькі ўразіў вандроўнікаў, што яны без ваганняў засталіся, каб разам з усёй краінай раздзяліць гэты гістарычны момант. Мы были еще до того, когда здесь была реконструкция, ну, привозили старшего сына. Вот, а сейчас приехали уже, ну, чисто случайно. Мы вообще дома много смотрим фильмов военные, про, да, про Стараемся войну. Чаще. Вот, и показывать. Ездим. Ну, как, самое мало, это раз в год мы вот куда-то выезжаем. То есть были на линии Сталина, мы были и в Брестской крепости, вот здесь. И еще хотели в Могилевской области, там есть, под Могилевом где-то есть, тоже хотели туда вот съездить, говорить, чтобы, ну, дети знали, что это такое, что это было. Галоўны акцэнт урачыстай часткі – прывітанне ад прэзідэнта Беларусі. Адрас на адкрыцці комплексу зачытаў старшыня палаты прадстаўнікоў Ігар Сергіенка. Словы лідара краіны аб важнасці народнага адзінства і захавання памяці знайшлі водгук у сэрцы кожнага, хто прыйшоў у гэты дзень на Баграціён. Открытие обновленного мемориального комплекса «Багратион» – еще одно яркое свидетельство благодарной памяти потомков о подвиге героев, принесших свободу белорусскому народу. Памяти, которая будет жить в веках. Отрадно, что в реконструкции комплекса приняли участие жители всей страны. Искренне признателен неравнодушным гражданам, историкам, проектировщикам, строителям, трудовым коллективам и общественности за вклад в святое дело сохранения правды о войне. Сёння Баграціён – гэта не проста манумент, а магутны інтэрактыўны цэнтр патрыятычнага выхавання. Тэрыторыя комплексу павялічылася амаль удвая, а яго напаўненне здольнае ўразіць нават самых патрабавальных наведвальнікаў. Сэрцам мадэрнізацыі стаў новы высокатэхналагічны музейны павільён плошчай больш за 1000 квадратных метраў, дзе размясціліся адразу пяць экспазіцыйных залаў. Тут гісторыя ажывае праз унікальныя артэфакты. Здесь мы, конечно, добавили для привлечения молодежи всевозможные интерактивные тач-панели. Есть карты, которые двигаются и показывают, как поочередно совершалась была операция. А есть панель, где можно все прочитать. То есть, например, приходим самостоятельно, без экскурсовода, и мы сами хотим почитать предпосылки операции «Багратион». Да, все щелкаем, все очень подробно. Здесь же и фотографии у нас оживают, и есть видеохроника, или просто читаем текст. То есть на любой вкус. Здесь у нас такой, мы видим гати, мы слышим пение птиц, то есть мы окунаемся во время подготовки именно на этой территории, в которой мы находимся. То есть Бритский мох, болотистая местность. На дальше мы переходим, и здесь у нас оживают самые исторические, можно сказать, люди того времени, ставка Верховного Главнокомандования. А мы можем увидеть даже, как живой появляется Иосиф Сталин. Важны элемент новай інфраструктуры мемарыяла – спецыяльна абсталяваны навучальны зал. Гэта прастора для лекцый, кінапаказаў і урокаў мужнасці. Доўга чакаць першых слухачоў не прыйшлося. Першы тэматычны занятак прайшоў тут ужо сёння. Уникальный музейный комплекс. И просто здорово, что он воссоздан благодаря инициативе Гомельского областного исполнительного комитета. Значительно расширен сам комплекс. Музей интересный, посвящен фактически одной операции. Он переносит нас в то время. Я уверен, что он будет интересен для всех категорий и для молодежи в первую очередь, поскольку он носит обучающий характер. Гэты абноўлены унікальны комплекс не проста даніна мінуламу, а наш прамы і годны адказ на выклікі сучаснасці, дзе гістарычную праўду ўсё часцей спрабуюць перапісаць. Менавіта таму ў ліку гасцей далёка не толькі беларусы. Это место не будет притяжением, оно будет притяжением для тех потомков, которые деды, прадеды погибли здесь, в этих боях, а погибли при освобождении Гомеля. Это будет интересный мемориал, который должен быть во все века. Сюда должны приезжать, правильно вы сказали, не только брянчане, а россияне, белорусы. Все должны знать это место. Это место священно для всех нас, для всей страны, и России, и Белоруссии. І вось словы і ўспаміны зноў ажываюць у рэальнасці. Кульмінацыяй свята стала маштабная ваенна-гістарычная рэканструкцыя. На вачах у соцень гледачоў разгарнуліся падзеі таго самага пераломнага чэрвеня 44-го. Грымоты выбухаў, роў ваеннай тэхнікі і максімальная дакладнасць кожнай дэталі. Усё гэта дазволіла прысутным на сабе адчуць, у якіх звышчалавечных умовах нашы салдаты вырывалі перамогу. Таццяна Піменёнкава, Сяргей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель».